Польша можа стаць адной з галоўных краінаў для падтрымкі беларускай культуры ў замежжы. Сёння падчас сустрэчы з Мартай Цінкоўскай, намеснікам міністра культуры, мы паднімалі пытанне важнасці стварэння цэнтра беларускіх тэатраў, тэатральнага мастацтва ў замежжы тут у Польшы. Мы казалі пра неабходнасць памяшкання для беларускіх тэатраў, мы казалі пра неабходнасць аднаўлення дзейнасці рэзідэнцыі для беларускіх акцёраў, пытанні візавай падтрымкі выдання бясплатных візаў для дзеячоў культуры, якія супрацоўнічаюць з беларускімі дыаспаральнымі культурнымі арганізацыямі ці з польскімі еўрапейскімі культурнымі інстытутамі. Мы размаўлялі таксама пра музей вольнай Беларусі і магчымасць устанаўлення кантактаў з музеямі польскімі для развіцця музейнай дзейнасці. Мы казалі пра сумесную гісторыка-культурную спадчыну і магчымасць аднаўлення дзейнасці Нясвіжскай акадэміі для спецыялістаў у галіне аднаўлення спадчыны. Мы казалі пра тое, што ў Польшы важна стварыць асяродкі беларускай культуры, якія пазней стануць крыніцамі адраджэння беларускай культуры ў Беларусі. Мы дамовіліся, што Міністэрства культуры Польшы прааналізуе беларускія ініцыятывы, якія рэалізуюцца і Польшы, і мы сустрэнемся дзеля таго, каб абмеркаваць пра больш шырокую падтрымку беларускіх дзеячоў культуры, беларускіх пазаўрадавых арганізацый у сферы культуры тут у замежжы. Дзіўны ёсць гэты свет. Менавіта такімі словамі Чэслава Немана я пачаў сустрэчу ў Міністэрстве культуры Польшы. І гэтыя словы звязаныя з сумеснай беларускай культурнай спадчынай. Чэслаў Неман, Васілішкі, Гродзеншчына, дзе мне прыйшлося, як міністру культуры, ініцыяваць стварэнне музея выбітнага польскага спевака. Таксама аднаўленне Нясвіжскага палацу, былой рэзідэнцыі Радзівілаў, Мірскага замку, адкрыццё помніка Адама Міцкевіча. Это ўсё тыя праекты, якія я ўзгадваю таксама сёння і ўзгадваў падчас сустрэчы ў Міністэрстве культуры, але гэта толькі некалькі прыкладаў нашай сумеснай беларуска-польскай гісторыка-культурнай спадчыны, якія нам удалося рэалізаваць у мінулым. Але я перакананы, яшчэ больш такіх праектаў можа паўстаць сёння ў Польшы, на жаль, у эміграцыі, але яшчэ і паўстане ў будучай вольнай незалежнай Беларусі.